20 гадоў таму у асіпольскіх лясах з'явіліся першыя зубры, на тэрыторыю раёна іх прывезлі з белаежскай пушчы. За гэты час папуляцыя павялічылася амаль утры разоў, і на сёння гэта папуляцыя Бееларусійі развіваецца найбольш дынамічна. Парабязнасці ў наступным сюжэце зубры занесены у чырвоную книгу территорию беларуси их постоянная популяция населяет только с 1946 года у могилевской области зубы не сустракаліся до да 1997 покуль у васиповестский район не завезли некалькі особен васосьповестском районе это местовольного поселения зубров и впервые они появились в девяносто седьмом году сюда на нашу территорию района было завезено 15 зубров и вот это в могилевской области это единственное вот такое вот меставольнага іх паселленияЦяпер на тэрыторыі асіповіскага раёна налічваюць больш за 400 зубраў толькі летась нарадзіліся 50 зубранят рэал ихіх пражывання больш за 60 тысяч гектараў. Гэта амаль палова раёна У нас праводзіцца комплекс біяттэхніическихх мерапрыяцей это подкормка создания палей Учетёт производзім зіні прыпіыяд методдамі учета касаювшихся э, копытных животных зімой канцэнтрацыя идет на сельхозпалях либо на нашихых падкормчных площадках два-3 больших стада у тутэйшых лясах зубры адчуваюць сябе добра у пацверджне той факт что асіпоікая папуляцыя другая па ліку пасля белавежскай Ірына Ббраділоовская александр артем'ю навіна рэгіёна